вольных духом людей, об'єднаних любов'ю до дороги. Сегодня я рухаюся в один залежних строих, как ярко порисовать кожного из нас Днем Независимости. На площу перед нами легенда белорусских дорог, сапраўдны символ працоўнага подзвігу мірнага жыцця. ГАЗ-М-20 «Победа», якая пачала свой рух у чэрвені 1946 года, калі краіна яшчэ ляжала ў руінах. Паважаныя глабачане і госці свята, сустракаем сталёвых волатаў нашых палёў, нашага сельскагаспадарчая тэхніка. Гэта сімвал харчовай бяспекі, незалежнасці і эканамічнага суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Беларусь 152, Беларусь 320. Беларусь 82. Беларусь 1221. Беларусь 1523. Беларусь 2122. Беларусь 3522. А мы вітаем на Святошнай плошчы, культура Глыбоччыны.